Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Таццяна Абрамович. У эфіры навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Беларусь адзіная. У Маладзечні завяршыўся абласны форум, прысвечаны году народнага адзінства. 1 верасня хутка. Больш за 20 тысяч сем'яў у Мінскай вобласці атрымалі розныя віды дапамогі да школы. Водны транспорт. Дзяржаўная інспекцыя па маламерных суднах рэгулярна маніторыць вадаёмы рэспублікі. Разам са спецыялістамі ў рэйд адправілася і наша здымачная група. Беларусь адзіная. У Маладзечні завяршыўся абласны форум, прысвечаны году народнага адзінства. У горад Сонца абмеркаваць грамадска-палітычную павестку краіны і падзеі, якія разгортваюцца за межамі Беларусі, з'ехаліся вядомыя палітолагі і палітычныя аглядальнікі, аналітыкі, а таксама прадстаўнікі райвыканкамаў, грамадскіх арганізацый, дэпутаты, рэдактары рэгіянальных СМІ, ваенныя камісары. На форуме працавалі розныя пляцоўкі і ўсе ўдзельнікі маглі абмеркаваць тыя пытанні, якія хвалююць грамадства, разам пашукаць аптымальныя шляхі іх вырашэння. Это инициатива встреч с экспертами, представителями регионов нашей страны, где нет никакого сценария, нет никакой заданности. Сколько мы с вами поработаем, зависит только от вас. И, как говорят наши эксперты, мы хотим донести до вас вот эту атмосферу абсолютно свободного, даже раскрепощенного общения, которое было на большом разговоре с участием главы государства совсем недавно, накануне Дня народного единства, нашего нового праздника, в год народного единства. И мы бы хотели с вами абсолютно откровенно поговорить, даже, может быть, от вас в большей степени услышать ответы на те вопросы, которые волнуют наше государство, наших людей. Рэпартаж з месца падзей глядзіце ў наступным выпуску. Александр Лукашенко падпісаў указ аб павышэнні пенсій. Дакумент прадугледжвае пераразлік працоўных пенсій беларусаў. Як паведаміла прэс-служба кіраўніка дзяржавы, пераразлік у Беларусі будзе ажыццяўляцца з 1 верасня гэтага года. Павышэнне звязана з тым, што вырасла сярэдняя заработная плата ў краіне. Пенсіі беларусаў узрастуць у сярэднім на 6,3%. Нагадаю, з 1 жніўня гэтага года ў Беларусі правялі пераразлік сацыяльных пенсій, надбавак, павышэнняў і даплат пенсіянерам старэйшым за 75 гадоў. У сваю чаргу прафсаюзы прапанавалі скарэктаваць нацыянальную пенсійную сістэму. Напрыклад, унесці змену ў працоўны стаж, перагледзець памеры выплат для пенсіянераў і гэтак далей. Белстат запусціць новы партал па тэме перапісу насельніцтва ўжо ў верасні гэтага года. Ключавым прагрэсіўным звяном будзе ГІС-платформа. Як паведамілі ў Белстаце, пробны перапіс дазволіў адпрацаваць пытанні перапіснога ліста, арганізацыйныя моманты і паказаў, што насельніцтва адносіцца да перапісу станоўча. Тут лічаць, што за электронным фарматам будучыня. З энтузіязмам глядзяць статысты і на ўкараненне ID-карт у Беларусі. Гэта дазволіць яшчэ большай колькасці людзей у хуткім часе перапісацца па інтэрнэце. Будзе пашырацца і выкарыстанне адміністрацыйных крыніц дадзеных. Больш за 20 тысяч сем'яў у Мінскай вобласці атрымалі розныя віды дапамогі да школы. Пра гэта распавяла старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Тамара Красоўская. Аднаразовую матэрыяльную дапамогу прадстаўляюць сем'ям, якія выхоўваюць 3 і больш дзяцей. Канкрэтны памер выплаты ўстанаўліваюць мясцовыя саветы дэпутатаў у залежнасці ад фінансавых магчымасцяў рэгіёну. У Мінскай вобласці гэта сума складае 65 рублёў на аднаго школьніка. Звярнуцца па дапамогу неабходна ў тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Плануецца, што такую матэрыяльную дапамогу атрымаюць больш за 18 тысяч шматдзетных сем'яў вобласці. Агульная сума выплат складзе 2,5 мільёны рублёў. Дапамога да школы аказваецца і па месцы працы бацькоў у адпаведнасці з калектыўнымі дамовамі, а таксама за кошт сродкаў прафсаюзаў. Запланавана правядзенне 50 дабрачынных акцый, па іх выніках дапамогу атрымаюць больш за 5,5 тысяч школьнікаў. Ашуканскія сеткі. Велішанка стала ахвярай, удзельнічаючы ў нібыта спецаперацыі следчых органаў па злове так званых пацукоў унутры банка. Для гэтага жанчыне давялося нават прыехаць у Маладзечна і аформіць спажывецкі крэдыт на немалую суму грошай. Паводле інфармацыі ўпраўлення ўнутраных спраў Мінаблвыканкама, пацярпелы ў Вайбер патэлефанаваў невядомы мужчына, які прадставіўся следчым.
Паводле яго слоў, нейкі грамадзянін спрабуе аформіць на яе імя крэдыт на суму 11 тысяч рублёў. У гэты момант жанчыны авалодаў страх стаць даўжніком банка. Пры гэтым суразмоўца падкрэсліў, што пра размову ў інтарэсах следства яна павінна нікому не расказваць. У адваротным выпадку за разглашэнне інфармацыі ёй пагражае штраф да 12 тысяч рублёў. Дзеці і бяспека. Прафілактычную акцыю праводзіць беларуская чыгунка. Акцыя пачалася 23 жніўня і завершыцца 5 верасня. Яе мэта – прыцягнуць увагу бацькоў-падлеткаў да праблемы няшчасных выпадкаў на чыгунцы. У перыяд правядзення акцыі ўзмоцнены кантроль за выкананнем мер бяспекі на аб'ектах чыгуначнага транспарту. Праходзяць рэйды, падчас якіх асаблівую ўвагу надаюць дзецям і падлеткам, якія знаходзяцца без нагляду дарослых паблізу чыгуначных шляхоў, на вакзалах, станцыях і ў цягніках. Таксама пасажыраў дадаткова праінфармуюць аб мерах бяспекі. Нежаданыя трафеі. На аўтадарозе Р-28 Мінск-Маладзечны нарач статак дзікоў выскачыў пад колы 2 аўтамабіляў. У выніку здарэння загінула 9 жывёл. Сузукі збіў 4 дзікоў, аўтамабіль Шкода – 5. Усе жывёлы нечакана ў цёмны час сутак выскачылі на праезжую частку і загінулі на месцы здарэння. Машыны атрымалі пашкоджанні. Пацярпелых людзей няма. Аварыі з удзелам жывёл – не рэдкасць. Каб не патрапіць у аварыю і не збіць звера, кіроўца ў цэлым павінен быць на пастаяннай гатоўнасці. Агульная рэкамендацыя на дарозе – гэта выконваць правілы дарожнага руху і звяртаць увагу на знакі, асабліва на папераджальныя аб дзікіх жывёлах. Пры гэтым адзінага стандарту паводзінаў, калі дзікая жывёла імкнецца перахарадзіць вам шлях, няма. Усе сітуацыі індывідуальныя. У выпадку, калі сутыкненне з дзікім зверам непазбежна, эксперты па ваджэнню рэкамендуюць мацней брацца за руль і абаперціся галавой да падгалоўніка. Пасажырам у гэтым час лепш прыгнуцца. Калі вы ўсё ж такі збілі жывёлу, не рэкамендуецца адразу ж падыходзіць да яго. Яно можа быць паранена, таму ўдвая небяспечна. У Маладзечні выбралі лепшага кіроўцу школьнага аўтобуса. Свае ўменні і навыкі паказвалі работнікі устаноў адукацыі, аўтапарка і Маладзечанскага міжгаліновага цэнтра забеспячэння бюджэтнай дзейнасці. Усяго ў конкурсе прынялі ўдзел 7 чалавек. Праводзіліся спаборніцтвы ў некалькі этапаў. Спачатку супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі праверылі дакументы, тэхнічны стан транспартных сродкаў, наяўнасць аптэчкі, вогнетушыцеля, знешні выгляд аўтобусаў, парадак у салонах. Далей здавалі тэарэтычную частку, 10 пытанняў па правілах дарожнага руху і перавозкі пасажыраў. Практычны этап праходзіў на аўтадроме. Асноўная задача конкурсу – праверыць гатоўнасць школьных аўтобусаў і іх кіроўцаў да навучальнага года. Вадзіцелі паспяхова прайшлі ўсе этапы спаборніцтва. Па яго выніках 3-е месца заняў работнік Маладзечанскага аўтапарка Геннадзь Кучко. Другое – кіроўца Красненскай сярэдняй школы Віктор Вусік. 1-е месца ў прадстаўніка Маладзечанскага міжгаліновага цэнтра забеспячэння бюджэтнай дзейнасці Рамана Красневіча. Ваши документы, капитан. Дзяржаўная інспекцыя па маламерных суднах рэгулярна праводзіць рэйды на вадаёмах рэспублікі. Якія пытанні найбольш хвалююць інспектараў сёння ў рэпартажы нашага карэспандэнта? Хаця марскіх акваторый у Беларусі на картах не пазначана, але жадаючых выйсці на мясцовыя вадаёмы на лодках, катамаранах і катарах заўсёды шмат. На тэрыторыі Маладзечанскага, Мядзельскага і Вілейскага раёнаў зарэгістраваны больш чым 5000 уладальнікаў маламерных суднаў. Навігацыя на Меншчыне звычайна пачынаецца з 1 чэрвеня, але каб выйсці ў самастойнае плаванне, патрэбна на пачатку прайсці навучанне суднаходнай справе, і за штурвал воднага транспарту можна садзіцца толькі з правамі. На обучение к управлению моторным маломерным судном, мощность двигателя которых превышает 5 лошадиных сил, допускаются лица, достигшие 18-летнего возраста и прошедшие медицинскую комиссию, не имеющие медицинских противопоказаний. Значит, обучение длится порядка месяца, люди посещают занятия и в конце занятий сдают экзамен. Экзамен напоминает экзамен в автошколе, то есть это билеты. В билете 10 вопросов, допускается 1 ошибка. После сдачи теоретического экзамена сдается экзамен практический. То есть есть упражнения, которые обязательные для выполнения, которые сдают на маломерном судне начинающие судоводители. После этого им выдается, после успешной сдачи, выдается удостоверение на право управления.
Падчас рэйдаў інспектары абавязкова правяраюць наяўнасць неабходных дакументаў, у тым ліку і тэхнічнага пасведчання судна. Апошнія, між іншым, павінны знаходзіцца ў капітанаў плавучых сродкаў, а не на беразе ці ў машыне. Таксама ў полі зроку інспектараў і выратавальныя камізэлькі. Без іх плаваць ніяк нельга. За некаторыя парушэнні інспектар выпіша папярэджанне, а вось за тое, што хтосьці садзіцца кіраваць лодкай у стане пад шафе, меры прымаюцца не менш строгія, чым да водителей автомашин. Рыбаки могут праздновать открытие сезона, что категорически запрещено делать на маломерном судне. Судоводителю, который будет находиться на судне в состоянии алкогольного опьянения, будет применена административная ответственность в виде штрафа до 50 базовых величин с лишением права управления таким судном на 3 года. Вілейскае вадасховішча – адно з самых прыцягальных месцаў для акваадпачынку як мінчан, так і жыхароў суседніх раёнаў. Летам, зразумела, лодак на воднай гладзі было больш. Закончыўся купальны сезон, але пачаўся рыбалоўны. Зранку паспытаць шчасця выязджаюць рыбакі, хто ў адзіночку, хто з пасажырамі на борце. Акрамя дакументаў, інспектары не забудуць праверыць і наяўнасць іншага рыштунка. При себе у них должны быть в первую очередь средства спасения. Жилет спасательный, он должен быть в застегнутом положении на судоводителе и на пассажирах во время того, когда судно передвигается. При постановке на якорь жилеты можно снять. Также необходимо помнить о том, что судно должно быть укомплектовано соответствующим образом. То есть на нем должны быть аптечка, огнетушитель, веревка, якорь, весла. Потому что ситуации бывают разные, где-то и двигатель может отказать, а до берега нужно все-таки дойти потом. Асаблівая ўвага надзіманым лодкам, якія менш устойлівыя на вадзе. А вось кантраляваць умовы надвор'я павінны ўсе суднаўладальнікі, каб пры ўзмоцненых парывах ветру хутчэй прыйсці да берага. На вілейскім вадасховішчы рэйды прадстаўнікі дзяржаўнай інспекцыі па маламерных суднах праводзяць адзін раз у тыдзень, у астатнія дні на іншых вадаёмах. Часта да іх далучаюцца і супрацоўнікі таварыства выратавання на водах. Калі з першым лёдам лодкі ўжо не выходзяць на азёры і рэкі, то аматары падлёднага лову і кампаніі з дзецьмі прыязджаюць на тое ж вілейскае вадасховішча ва ўсе поры года. Адзінае, што раяць інспектары, не забываць пра выкананне правіл асабістай і калектыўнай бяспекі на вадзе. Самое главное правило при отдыхе на водных объектах остается прежним. Когда вы взрослые находитесь на берегу водоема, ни в коем случае при употреблении спиртных напитков не посещать водный объект. И, конечно, всегда надо очень внимательно следить за своими детьми, которые отдыхают вместе с вами. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Хакейны клуб «Дынамо» «Маладзечна» абыграў Брэст у таварыскім матчы. Каманды экстралігі працягваюць рыхтавацца да сезона. 20 жніўня ў «Маладзечна» адбыўся спарынг «Дынамо» супраць Брэста. У кожным з 3 перыядаў каманды закідвалі па адной шайбе. А паколькі ў 2 адрэзках у гэтым плане атрымалі поспех маладзечанцы, то яны перамаглі. Брэст пачне выступленне ў экстралізе 1 верасня на выездзе супраць «Лакаматыва». «Дынамо» «Маладзечна» першы матч правядзе дома 31 жніўня супраць Магілёва. 10 гадоў назад, 22 жніўня, пачаўся мантаж скульптурнай кампазіцыі «Папараць-кветка». Сёння фантан – адно з упадабаных месцаў адпачынку гараджан. На яго фоне любяць фатаграфавацца жыхары і госці Маладзечна. У цэнтры фантана устаноўлены бронзавыя фігуры юнака і дзяўчыны. На галаве ў прыгажуні купальскі вянок. Вакол закаханай пары 3 бронзавыя вянкі, з якіх б'юць бруі вады. Фантан акружаны парапетам з чырвонага паліраванага граніту. Сюжэт фантана трывала пераплятаецца са святкаваннем купаля. Калі маладыя людзі адпраўляюцца ў лес у пошуках цудоўнай папараць-кветкі, што зацвітае толькі раз у год. Нягледзячы на гэта, шмат хто лічыць прыгожую пару сімвалам Адама і Евы. Сам жа аўтар, скульптар Уладзімір Жбанаў, казаў, што яго скульптура з'яўляецца сімвалам сям'і і кахання, хоць і адлюстравана ў такой незвычайнай трактоўцы.
На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльных сетках, УКонтакце, Аднакласніках, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.